Добрый день. Добрый день. Рады вітаць на гутарках для швейнай машыны. Сёння мы 10-я частка уже. Апошняя. И про что мы будем сегодня размовлять? Цвей, глядзіце, мы праніклі в тоўшч іврыта. Мы далі нырца в тоўшч стагоддзяў. Але мы... Про историю габрэйскай палітыкі трохи поразмаўлялі. Мы былі і там, і сям, але мы не зірнулі в тры важных месцы. Мы не зірнулі пад коўдру ізраільцам, у іх кашалёк і на іх талерку. Першыя два пункты прапаную это пакінуць на трэці сезон. Какие, может быть, у нас будет? Может быть, будет. Ну, давайте... Маю надею. Больше такого спокойной темы, что на талерце у израильца. И про то, что есть на талерце в Израиле, будут размовлять перакладчик и литератор, перакладчик еврейской литературы на белорусскую мову Павел Костюкевич. И дипломат и публицист Цвей Меркин. Ну, тогда что есть на талерце? Есть все. Я так не лечу. Я вот недавно почну свою историю. Ну, тут есть один вельми важный момент, с якого, на мой погляд, мы повинны почать. Что у Беларуси, коли размовляют про абрейскую кухню, то это цемес, фаршмак, фаршированная рыба. У всего этого в Израиле амаль няма. И так само вельми важно разумець, что это абрейская кухня, але это кухня ашкеназов. Это кухня абреев с усходней Европы. У інших абрейских общин і кухня іншая, наприклад, абреї з Марокко, з Іракаці, з Грузії, у їх інша їжа. І так само гэта кухня, якая добра для того клімата, што ёсць тут. В Ізраїлі клімат не зусім такой, як у Беларусі. І як я разумею, гэта причина того, что усё то, что ели ашкеназы у Сходней Европе, это не зрабілася популярным в Израиле. И, окей, в Израиле ведаюць теоретично, что такое фаршированная рыба, але апошняя рэстарацыя, у якой гэта было, якую я ведал у Тель-Авиве, зачинилася 15 годов тому. Это было только одно место. И в Израиле стала больше популярной кухня усходних абрейских общин, якая ближей до, я б казав, до арабской кухни, кухни того региона, межземноморского, кухня Леванта. И это то, что стало основой для того, что в Израиле едят кожный день. Ведаеце, я трошки не ведаю. Я б не пагадзіўся, што в Беларусі не ведаюць, што такое ізраільская кухня. Па-першае, ёсць рэстаранчыкі ізраільскай кухні. Я пачну свою... Я казаў не ізраільская кухня, а абрэйская кухня. Калі тут размаўляюць пра абрэйскую кухню, думаюць пра кухню ашкеназаў. Так. Вельмі важна разумець, што ізраільская кухня гэта не та ж кухня, якую бачылі у абрэяў тут. Мы были в израильском ресторанчику у Асмоловцы. Я не буду зараз называть его назву, потому что и там так шмат народу, что уже... Ну, я так само вельми люблю это место. Обедали там с израильским приятелем, мы, ведомо, пошли по ностальгию, вспомнить, что мы ели в Израиле. Але побач сидела большасць, сидела беларусаў, мы нават чулі арабскую гутарку.
Я не ведаю, што было ў іншых людзей в галаве. Я ведаю, што у меня была на талерцы. Я вам зараз раскажу, што у меня была на талерцы. На талерцы у меня был венскі шніцель, хумус. Ну, я для наших гледачоў патлумачу такая нут, такая гороховая замазка. И пита, такая арабская лепешка. И салаты межземноморские, абсолютно разностайные. Ну шніцель гэта таксама галоўны элемент ізраільскай кухні. Гэта усходняя кухня, але прыехала да Ізраіля вельмі шмат абрэяў таксама з Еўропы. І у іх быў нейкі ўплыў. І тут што вельмі важна, што у Тель-Авіву былі кавярніцы, рэстарацыі спачатку, але галоўнае заснаванне рэстараннага бізнеса у Тель-Авіву гэта былі абрэі, якія прыехалі ў 30-е годы з Аўстрыі і Германіі. Тыя, хто быў дастаткова вумным з'ехаць адтуда, калі яшчэ была магчыма. І яны прыехалі з яжой, якую яны любілі. І можа быць галоўны сімвал, галоўны элемент кухні усходнееўрапейскіх еўрэяў, цэнтральна-еўрапейскіх у Ізраілі, гэта шніцель. Таму, шніцель, які папулярны ў Ізраілі, гэта ёсць некая розніца праміж венскім шніцелем і ізраільскім, але гэта такой нямецкі ці аўстрыйскі шніцель, які вельмі добра інтэгріраван у усей усходняй кухоннай сістэме Израиля. А что вы скажете про баклажанный салат со смаком пячонки? Это таксама гісторыя сама по сабе. Калі прыехалі выхадцы з Нямецчыны, яны хацелі, так званы феномен, я не ведаю, беднай кухні ці нейкага ірзаца, грошаў не было на мясны прадукт. Яны спрабавалі зрабіць з мясцовых прадуктаў, якіх было багацце з баклажанаў, вэндзілі іх і рабілі нешта падобнае, што смакавала як пячонка, як гусіная, здаецца, пячонка, ці каровіная пячонка. Вельмі смачны, вельмі адметны салат, але калі іншыя міжземнаморскія народы глядзяць на яго, яны яго не пазнаюць, таму што это не зусім міжземнаморскі салат, это не нейкая, я не ведаю, матбуха, это нешта вельмі ізраільскае, то бок взяць прадукт з Европы, але прыгатаваць его в міжземнаморскі спосаб. І гэта назіралася у нас тады на талерцы. І это было вельмі дзіўна. Это як хумус. Адна з галоўных спраў ізраільскай кухні. Это агульная рэгіянальная, і 15 гадоў таму, трошки менш, Ліван нават спрабаваў пратэставаць супраць таго, што Ізраіль скрал у іх права на хумус. Гэта як на нашай тэрыторыі тут прэтэндавалі все называць назву водка, гарэлка, што, памятаю, была нейкая вялікая справа, што польская была прэтэнзія на назву водка, вудка. Тое ж самае, канешне, гэта такая міжнацыянальная, не ведаю, валюта паразумення, хутчэй. Я в гэтай гісторыі все бачу все ж такі ідэалагічны аспект. Як не дзіўна, то, што было ў нас з прыяцелем на талерках, гэта была гісторыя, гэта была, я не ведаю, фактычна ідэя сіянізму першых гадоў, прынамсі, што ты прыязджаеш на тую тэрыторыю, ты прыязджаеш з Европы, ты павінны... Вспомніце фатаграфіі першых ахоўнікаў, першых габрэйскіх ахоўнікаў. Яны выглядаюць як арабы. Яны выглядаюць як бедуіны, вабаі, в гэтых халатах, на скакунах. Гэта вельмі проста растлумачыць. Таму гэта адзенне. Яны зразумелі вельмі добра, што гэта адзенне вельмі зручна ў гэтым клімату.
і почали їм користатися. Тому, як ви у минулій частці казали, що Герцель був у циліндру, але у сучасному Ізраїлі нема такого адзення. Окей, мені буде вельми цікаво побачити кавозці, які ходять у Тель-Авіву літом у циліндру. І тоді так само клімат був не зовсім європейський. Тому з адзенням вони почали користатися адзенням народів, які жили тут, і зробили адзення зручне для гэтага клімата. І так і з їжою. Більшість того, що ели евреи в Сходней Европе, это было незручно у этом климату. И тому кулинарная традиция Израиля почала двигаться больше на усход. С ресторациями зрозумело. А что повседневная ежа? Что едут дома в Израиле? Тоже хумус, шницели, кебабы, оловные частки. Усе это салаты. Ну и глобализация, сусветная глобализация, все смачнее с одним напоем, знову вже не буду називати його ім'я. Глобалізація. І так само є один фактор, який вельми важний у розвитку ізраїльської кухні, це кашрут. Угу. Тому кошерність. Кошерність – це усі правила іудаїзму, дотично ежи, что нельзя есть свинину, нельзя есть мясо с молоком. Ну, і там вельми шмат обмежувань, але був вплив і вельми моцний вплив на розвиття ізраїльської кухні. І так само вельми шмат часу це робило проблеми для удзела Ізраїля у міжнародній кулінарній глобалізації. Тому, наприклад, в Ізраїлі до 94-го года, 95-го не було Макдональдса. Чому? Ну, там було шмат причин, але одна із їх був кашрут. Тому Макдональдс не был готовы убрать с меню чизбургер. Чизбургер, сыр и мясо это... Але у 80-х... И после гамбургера съесть и морозиво. Так само, да, 90-е годы кашрут стал меньше важным. Ну, я живу в Израиле с 93-го года. Я бачил процесс з'явлення некошерних ресторанів. Тому у початку 90-х були некошерні ресторани, але було не шмат. І коли кашрут став менш важним, це відчинило кулінарної глобалізації шлях в Ізраїль. Ізраїль став часткою міжнародної кулінарної глобалізації, тому потрібно нагадувати про ізраїльські економічні поспіхи 90-х років, коли у людей стало більше грошей. І тут в Ізраїлі з'явилось усе, з'явились итальянские ресторации, французские были и до того, з'явилось шмат японских, китайских. Морские гады не кошерные все. Морские гады не кошерные, тому, але были, заусюди у Тель-Авиве морские ресторации, это было самое дорогое и престижное. Але зараз некошерного стало більше, і це відчинило шлях до Ізраїля у всіх неізраїльських кухнях.
Тому, як я казав, японська, китайська, бразильська. А як кашерність виживає в таких глобальних установах, як війська чи школа? Ні, тут вона виживає вельми добре, тому у войсці є закон о кошерності у войсці, тому на військових базах заборонена некошерна їжа. Тут причина этого вельми простая, тому логіка була, що цей нерелігійний жолнер може їсти і кошерне, релігійний жолнер некошерне їсти не буде. І тому усі військові столові, вони тільки кошерні. Їжа на базах кошерна. Тобто, що особливо м'ясне, особливо молочне? Це так, там м'ясо, яке готували по правилам кашрута, там шмат усього, тому звичайний чоловік не може видати усіх этих правил. Тут є особливі інспектори кашрута. Військові, так. Ну, є ці гражданські, але у війську є військові інспектори кашрута, які перевіряють цікава кар'єра. Усі військові кухні. І тому у школі також. Тобто я не думаю, коли мої ніхто, ну, наприклад, я бачив з моїми дітьми, ніхто не перевіряв сендвічі, які вони приносять до школи. Але це у школі є столові, там не кошерної їжі не буде. Ну, треба сказати, що, безумовно, я сам, як чоловік, прожив певную колькасць гадоў в Ізраілі, што нават ты, калі і не пільнуешся кашэрнасці, але сам заўважаеш, нават уже зараз жывучы в Беларусі, заўважаю, што в лядоўню аўтаматычна падсвядома ставлю, ну, як было прынята, на розныя паліцы, ставлю малочнае і мясное, хаця абсалютна не пільнуюся кашэрнасці, але вось гэта ўжо закладзеныя нейкія асновы кашэрнасці, закладзены і ў светскіх людзей. Ну так, это, ну, калі ты растеш у гэтым і ведаеш это з дзяцінства. Таму это як моя бабуля, якая была абсалютна нерэлігійнай і ніякога кашрута не соблюдала. І яна перед тым, як гатовіць мяса, трымала яго у салёнай вадзе. Ну, это справы, якія гэта больш на зроўні рэфлекса, і ты не ведаеш, чаму гэта так. Таму в Ізраілі з усім гэтым складаўся, ну, я не ведаю, ці можна казаць, што ёсць спецыфічна ізраільская кухня. Але ёсць такой гібрид з кухні Блізкага ўсхода, кухні у Паўночнай Афрыцы, нешта з кухні Еўропы. Фаршмак. Гэта таксама тэма для жартаў. Таму, калі, напрыклад, габрэі з ўсхода жартуюць... Ну, як правіла, это звычайна адбываецца на вяселлі, дзе жаніх прадстаўнік адной, у яго бацькі выхадцы з адной краіны, а нявеста абсалютна дыаметральна процілеглай. Ну, это было... Марокко и Польша. Один раз, это з моего опыта, было 4 гады тому, я купил у супермаркету фаршированной рыбы. Есть такая, ну, консервы, фаршированная рыба. Все, что не продается. Ну, и есть. Пришел до дома и убачил, что у меня нема хрена. Ну, есть фаршированная рыба без хрена. Тому я вирішив, що потрібно пойти до крами. Крама там 50 метрів від дома. І тут мені телефонує моя колега і сябровка, її сім'я з Іракського Курдистана. Ну і питає, як справа? Я кажу, що ну, йду до крами, нема хрена. Дома вона, що зробилось? Я купив фаршированную рибу і я лічу, що це нелогічно есть фаршированную рыбу без хрена. Пауза. Я слышу. Я лічу, что нелогично и есть фаршированную рыбу огульно.
Тому гэта і усе это одна из тэмаў для жартаў. Ну, агульна ў Ізраілі, калі ёсць некалькі розных абшчын, кожная абшчына жартуе пра іншае. Это нормально. І тут яда это як была вельмі важны элемент, што это колькасць перца у ежы. І у час ковіда был жарт, што сям'я мараканскіх абрэяў, якую запрашалі да сябе на ужин іх сябры ашкеназы, пасля таго пайшлі правяряцца на ковід, таму не адчувалі ніякога смака ў ежы. Аналогичный выпадок я вспоминаю про Макдональдс. Я не ведаю, это городская легенда ці не. Калі, ну, ведаеце, в Макдональдсе в кожнай краіне ёсць нейкая свая ўласцівасць. Там, не ведаю, во Франции продаецца яшчэ і вино, в Нямецчыне пиво, штосьці сваё такое. В Беларусі я уже не памятаю, что было. Ну и такі анекдот распавядаецца, что такі дырэктарыён сидзіць, думают, что зрабіць такое чисто израильское, ввести в меню Макдональдса у Израиле. И все кажуць, ну ясно что, колькасць перца. И сапраўды, калі прыйдзеш, ты бачыш в меню, ты бачыш вельмі перчоны гамбургер. Так. Вельмі перчоны, он асобнай стравай ідзе. И вельмі часто, я помню, постоянно приходят люди и говорят, мало перца. Мало у вас перца в перчоном гамбургере. Ну, так, это... Кажу яшчэ раз, я не думаю, что есть такая справа израильская кухня. Это вельмі цікавый коктейль з ежы розных рэгіёнаў света. Таму нешта привезли, дарэчы, нават і габрэі з Аргентины. И это яшчэ можа быць праз 100 гадоў будзе израильская кухня. Але зараз мы яшчэ у працэсу плавільнага котла. Кулінарнага плавільнага котла. Шніцель з хумусом? Так. Шніцель з хумусом – это культуры розных абшчын разам. Гэта былі гутаркі ля швейнай машыны. Сёння у нас была гутарка нумар 10, апошняя у другім сезоне. Ну, маем надзею, што не... Може быць, яна не будзе апошняй, але God knows. У нас засталіся яшчэ тэмы, пра якія можна пагаварыць. Ну, тэмаў ёсць шмат. Таму, пра што мы размаўлялі, у нас было 2 сезоны, мы размаўлялі пра літаратуру, пра мову, пра палітыку, пра израильскую палітыку, пра гісторыю. І зазірнулі ізраільцам на талерку. Так. Ну, будем бачыць, это, лічыцца это часткай культуры. Безумоўна. І пра ўсё гэта размаўлялі літаратар-перакладчык іўрыцкай літаратуры на беларускую мову Паўл Касцюкевіч і дыпламат і публіцыст Цві Меркін. Гутаркі ля швейнай машыны.